Чаму сілавікі зноў затрымліваюць высокіх начальнікаў? Пра што кажуць чыноўнікі перад выбарамі, а таксама які новы лозунг прыдумаў сабе Лукашенка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Адбыліся новыя гучныя затрыманні высокіх начальнікаў. 29 ліпеня сілавікі прыйшлі да намесніка начальніка Белчыгункі Сергея Сізіна, а таксама галоўнага інжынера Сергея Навадворскага. Абодва названыя кіраўнікі з'яўляюцца выхадцамі з віцебскага аддзялення. Сергей Сізін працуе намеснікам начальніка Белчыгункі 17 года. На гэтай пасадзе ён курыраваў дзейнасць пуцявой гаспадаркі, гаспадарак сігналізацыі і сувязі, электрыфікацыі і электразабеспячэння. Сергей Навадворскі прызначаны на пасаду галоўнага інжынера ў 21 годзе. Ён адказваў за тэхнічную палітыку чыгункі і арганізацыі, што ўваходзіць у яе склад, а таксама мадэрнізацыю вытворчасці і капітальнае будаўніцтва. З якой нагоды сілавікі схапілі кіраўнікоў, невядома, але падобна, што гэта звязана з гучнай карупцыйнай справай, галоўны фігурант якой іншы кіраўнік Белчыгункі, першы намеснік дырэктара Пётр Дулуб. Ён быў затрыманы за хабар яшчэ на пачатку лета, і міліцыя тады паведамляла, што дома ў Дулуба знайшлі 3 мільёны даляраў наяўнымі. Пра яго справу нават публічна выказваўся Лукашенка, а гэта верная прыкмета, што пакаранне будзе паказальна жорсткім. Праўда, гэтая жорсткасць зусім не выключае раптоўнага вызвалення праз год ці два і адпраўкі ў нейкі калгас. Акрамя таго, быў затрыманы дырэктар мінскага метрапалітэна Уладзімір Сотнікаў, які кіруе гэтым прадпрыемствам з 16 года. У яго гісторыі няма ніякіх падрабязнасцяў, але вядома, што па ўсіх траіх прыходзіў губазік. Пазней Сотнікава і Навадворскага адпусцілі, але ў якім яны статусе не паведамляецца, а намесніка начальніка Белчыгункі Сізіна пакінулі за кратамі. Верагодна, яго чакае крымінальная справа. Асуджанага ў Беларусі да расстрэла немца Рыка Крыгера памянялі на расійскіх агентаў, шпіёнаў і забойцаў. Сёння адбыўся вялікі абмен паміж расіянамі і краінамі захаду. Агулам расіяне аддалі 16 чалавек, сярод якіх асуджаныя палітыкі, актывісты і замежныя журналісты, а захад аддаў расіянам 10 чалавек. Увогуле, гісторыя атрымалася імклівая і вельмі паказальная. Не прайшло і 2 тыдняў, як дыверсанта Рыка Крыгера паспелі абвінаваціць у страшных злачынствах, мусіць плакаць на БТ, пасля памілаваць і цяпер вось памяняць на крамлёўскіх агентаў. Каб усё стала канчаткова зразумела, давайце паспрабуем аднавіць храналогію падзей. Сачыце за рукамі. У кастрычніку 23 года адбываецца нейкі выбух на станцыі Азярышча пад Мінскам. Улады ніяк не каментуюць гэта і нічога пра гэта не кажуць. Абсалютная цішыня. У гэтай цішыні праходзіць 8 месяцаў, і 19 чэрвеня гэтага года незалежныя медыя паведамляюць пра смяротны прысуд, які вынеслі ў Мінску грамадзяніну Германіі Рыка Крыгеру. Да таго, лукашэнкаўцы ані слова не казалі ні пра суд над немцам, ані пра надзвычайна жорсткі вырак. Як толькі інфармацыя пра расстрэл выйшла на публіку, беларускія улады пачынаюць варушыцца і нараджаюць крывы і кароткі рэпартаж суда у выкананні прапагандысткі Гладкай. У сваім пасквілі яна шмат разоў называе немца тэрарыстам і падтрымлівае расстрэльны прысуд. Праўда, дэталі справы, якія публікуе прапаганда, выклікаюць шмат пытанняў. Найперш, хто арганізатары гэтай дыверсіі, у якой вінавацяць Крыгера, бо надта ўжо падобна на спектакль ад КДБ. Ну і таксама, за што яму далі вышэйшую меру. Ад яго дзеянняў ніхто не пацярпеў. Цягнікі з рэк таксама не сыходзілі. Карацей, чым далей, тым больш уся гэтая гісторыя пачынае пахнуць спецслужбамі. Затым на БТ з'яўляецца сюжэт пра Крыгера. У ім немец плача, прося Лукашэнку яго памілаваць, а агучаныя падрабязнасці справы і затрымання Крыгера канчаткова даюць зразумець, што яго выкарысталі зусім не украінцы і не пол Каліноўскага, як сцвярджае прапаганда. Адначасова з гэтым Лукашенка раптам адпраўляецца на тэрміновую сустрэчу з Пуціным. Яны сустракаюцца на востраве Валаам, але пра што гавораць, трымаецца ў сакрэце. Нават прэс-службы абодвух не знаходзяць, што сказаць ці паказаць, акрамя прагулак з манахамі і кадраў у цэрквах. Тэма сустрэчы так і застаецца таямніцай, але ўжо праз пару дзён з расійскіх калоній пачынаюць знікаць вядомыя палітвязні і асуджаныя па палітычных справах замежнікі. Лукашенка жа паказальна збірае нараду і робіць выгляд, што раздумвае ці мілаваць немца, і ўжо праз пару гадзін прымае няпростае рашэнне памілаваць. А прапагандыстка Гладкая, якая 10 дзён таму радавалася смяротнаму прысуду Крыгеру, цяпер прызнаецца, што шкадуе немца. Ну і сёння фініта ля камедыя. Крыгера разам з расійскімі палітвязнямі абмянялі на крамлёўскіх персанажаў, якія сядзелі ў турмах на захадзе. Вось усё і ўстала на свае месцы.
Праўда, до конца не зразумела, ці ўся справа Крыгера была зрэжысаваная расейцамі, ці ён стаў выпадковым удалым уловам беларускіх спецслужбаў. Але ж становіцца зразумела, чаму лукашэнкаўцы маўчалі і пра суд над немцам, і пра вырак, бо ішоў гандаль, прычым вялі гэты гандаль расіяне. Таксама зразумела, пра што ішлі тыя сакрэтныя перамовы з Пуціным на Валааме. Ну і нарэшце становіцца зразумелым раптоўнае памілаванне Крыгера Лукашэнкам, зробленае, каб хоць неяк таксама паўдзельнічаць у гісторыі. Варта чакаць, што ў найбліжэйшыя дні беларуская прапаганда выкаціць тлумачэнне гэтаму і абазначыць важную ролю Лукашэнкі ў гісторыі з абменам. А таксама няма сумневаў, што ад гісторыі з Крыгерам Лукашэнка таксама атрымае нейкія свае бенефіты. Праўда, не ад захаду, а ад Пуціна. Што гэта будзе, убачым ужо вельмі хутка. Тым часам у Лукашэнкі свята. 30 гадоў адзначае кіраўніцтва справамі прэзідэнта. З гэтай нагоды ён сабраў прадстаўнікоў ведомства ў Палацы Незалежнасці, уручыў ім узнагароды і выступіў з прамовай. Все, наверное, думают, что управление делами президента – это те, кто бегают за президентом, ну, в лучшем случае, накормят и оденут президента. Да нет, это тысячи человек, вы это прекрасно знаете, которые не только кормят, лечат, но и производят продукты питания. Это огромное министерство. Кіраўніцтва справамі прэзідэнта – гэта структура, якую уласнаруч стварыў Лукашенко неўзабаве пасля свайго прыходу да ўлады ў 90-х. І цяпер ён сам адзначыў, што пачыналася гэтае ведомства як невялікае падраздзяленне, якое забяспечвала матэрыяльна-тэхнічнае суправаджэнне працы дзяржорганаў, а ў выніку разраслося ў гіганцкую сістэму, дзе працуюць дзясяткі тысяч чалавек. Сейчас на благо нашего государства в системе управления делами трудится более 20 тысяч человек. Работники жилищно-коммунальной сферы, строительства, культуры, здравоохранения, работники санаториев, торговли, общественного питания, дипсервиса, гостиниц. Отдельно стоит отметить труд 6 тысяч аграриев. На сённяшні дзень у кіраўніцтва справамі Лукашэнкі ўваходзяць самыя розныя установы. Напрыклад, яно кіруе нацыянальнымі запаведнікамі, гатэлямі і санаторыямі і нават птушкафабрыкамі, а таксама цэлым шэрагам камерцыйных кампаній, якія атрымліваюць ад дзяржавы тыя ці іншыя прэферэнцыі. Ну і само сабою, у кіраўніцтва справамі Лукашэнкі ўваходзіць лічкамісія. Прэзідэнцкая бальніца, кіраўніца якой Ірына Абельская, таксама была заўважаная на сённяшняй імпрэзе. Таксама адметна, што Лукашенко, падобна, канчаткова вызначыўся з лозунгам, пад якім пойдзе на выбары 25-го года. Калі ў 20-м годзе прапаганда разганяла яго выраз, што любімую не аддаюць, то цяпер Лукашенко паўтарае іншы выраз. Время выбрало нас. Время выбрало нас, от этого никуда не деться, и выбрало для того, чтобы сделать еще сильнее нас и краше. Чыноўнікі заблыталіся ў сваіх жа абяцаннях. Міністр фінансаў Юрый Селіверстаў паабяцаў, што ў 2025 годзе зарплаты дактароў будуць складаць 150% ад сярэдніх па Беларусі. Вось толькі ёсць адзін нюанс. Як заўважылі журналісты партала «Зеркало» яшчэ ў восені 23 года, той жа міністр хваліўся, што дактары ўжо зарабляюць столькі. А па афіцыйнай статыстыцы выходзіла нават больш. Зарплаты дактароў да падаткаў складалі не 150%, а ажно 151% ад сярэдняй па краіне зарплаты. Дык што іх можа цяпер на працэнт панізяць? Але што стаіць за такімі абяцаннямі, добра зразумела. Дактароў не хапае, а на носе выбарчы год. Таму ўлады цяпер будуць актыўна задобрываць бюджэтнікаў. І гэта тычыцца не толькі медыкаў, бо настаўнікам таксама паабяцалі падняць заробак. Праўда, педагогам дадуць менш. Па словах чыноўнікаў, зарплата настаўнікаў будзе роўная сярэдняй па Беларусі. Адметна таксама, што 2 гады таму міністр адукацыі Іванец абяцаў, што ў 25-м годзе настаўнікі будуць зарабляць 106% ад сярэдняга заробку, але ж, як бачым, стрымаць сваё слова ён не здолее. Пакуль адны міністры абяцаюць, што ўсё будзе добра, іншыя рыхтуюцца да таго, што ўсё будзе кепска. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў цяпер ездзіць па рэгіёнах, дзе сустракаецца з сілавікамі і накручвае іх напярэдадні выбараў 25-го года. Чарговая такая сустрэча прайшла ў Брэсце, і Кубракоў заявіў, цытата: «Расслабляцца нельга, трэба рыхтавацца да любога развіцця падзей». Якога такога развіцця падзей чакае высокапастаўлены сілавік, ён не ўдакладняе, але цікава, што пры цалкам закручаных гайках, калоніях за любы не той каментар і пастаянных заявах пра сваю перамогу чыноўнікі вельмі добра разумеюць, на
чым трымаецца іх улада і як яе на самай справе ўспрымаюць людзі. Сілавікі працягваюць караць за любы жарт на свой адрас. У Магілёве дзве жанчыны-матацыклісткі ездзілі ў майках з надпісам «Мілфіцыя». Калі вы раптам не зразумелі, то гэта ад англійскага слова «мілф», якое абазначае прывабную жанчыну сталога ўзросту. Скончылася гэта ўсё затрыманнем і прымусовымі выбачэннямі на відэа. Міліцыя хутка знайшла жанчын, і цяпер праўладныя каналы хваляцца, што ў байкерш канфіскавалі матацыклы, а таксама на іх склалі 4 адміністратыўныя пратаколы. За што былі тыя пратаколы і чаму жанчыны дабралі транспарт, не паведамляюць, а ў відэа, знятым міліцыянтамі, матацыклістак прымусілі сказаць, што яны паважаюць міліцыю. На дзяржаўных прадпрыемствах працягваюцца палітычныя чысткі. У магілёўскім філіяле «Беларуснафты» дзясяткам людзей прапанавалі напісаць заявы на звальненне, а зрабіў гэта намеснік генеральнага дырэктара па бяспецы, рэжыму і кадрах Александр Ткачоў, які адмыслова прыехаў у магілёўскі філіял кампаніі. З сабой намеснік дырэктара прывёз спіс са звесткамі пра 30 работнікаў, якія ў 2020 годзе ставілі подпісы за вылучэнне кандыдатамі ў прэзідэнты Святланы Ціханаўскай, Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы. Цяпер гэтым людзям прапанавалі выбар. Альбо яны звальняюцца самі, альбо іх выкінуць з працы па артыкуле. Палітвязняў, якія ўжо адсядзелі, пачынаюць судзіць па новай. Жыхара Баранавічаў Віталя Коршуна ўжо судзілі за каментары на адрас амапаўцаў у 2021 годзе. Тады яму далі 2 месяцы арышту, але сёлета Коршуна затрымалі зноў і зноў за каментары. Вось толькі цяпер сітуацыя нашмат больш сур'ёзная. Коршуну ставяць у віну ажно 5 палітычных артыкулаў і паклёп на Лукашэнку, і заклікі да санкцый і распальвання варожасці. Цяпер мужчыну пагражае да 12 гадоў калоніі. Таксама ў Баранавічах будуць судзіць экс-палітвязня, якога раней выпусцілі па амністыі. Раней Пётр Зіневіч атрымаў 2 гады хіміі за тое, што выклаў фота міліцыянта і абвінаваціў сілавіка ў катаваннях людзей. Але ў лютым 23 года Зіневіч выйшаў на волю па законе аб амністыі. Вось толькі ненадоўга. У канцы красавіка 24 года яго затрымалі зноў. Цяпер мужчына знаходзіцца ў СІЗА і неўзабаве пачнецца новы суд. Зіневіча і яшчэ 2 мясцовых жыхароў будуць судзіць за ўдзел у акцыях пратэсту. Трагікамедыя адбылася ва Уздзінскім раёне. Там мужчына купіў матацыкл, але яго адразу ж забрала міліцыя. Калі шчаслівы пакупнік ехаў дадому, на яго звярнулі ўвагу даішнікі, бо ён ехаў без шлема. Але матацыкліст спыняцца не захацеў, а наадварот, ён даў па газах і пачаў уцякаць. Праўда, яго дагналі, скруцілі і пасадзілі ў ізалятар. Аказалася, што вясковы байкер уцякаў, бо не меў правоў. Іх адабралі яшчэ 13 гадоў таму за п'янае кіраванне. У выніку міліцыя аформіла на мужчыну 8 пратаколаў, а таксама канфіскавала яго толькі што куплены матацыкл. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.